сказав, я починав здалек. Я починав з того, що коли я учився в 10 класі, до нас у Полоцк приїхали на гастролі піснярі, тоді ще Лявони. І мой батько, який був прокурором, принес мне запрошальник на этот концерт. Ну, я кажу, да ну, кажу, тата, что там за Лявоны? Мы вот слухаем Петлов, Роллингов, тут, с Себрами, с Мудровым там. Ну, батька каже, ну, гляди, каже, ну, концерту може і не бути, тому що, каже, їх викликали в горком партії і сказали, що ви заросли як дикобрази. Лявонов. И я тут настроился, мне уже это меня это заинтриговало. И я подумал, что может быть и варто сходить. Вот. Ну и тата рассказывает, что секретарь горкома по идеологии поставил ультиматум Мулявину. Альбо цирульня, альбо не будет концерту. И вот на велизарное мое, не только мое счастье, Мулявин выбрал цирульню. Они были стрижены, але концерт отбылся. Переповненная в зале была. Палацу культури. І з того концерту я вертався вже іншим чоловіком. Я напевно, насвисту Олександрину, мою песню, яка тоді стала улюбленою вот, на этом концерте. І я просто ледь не фізично відчував, що во мне проростає тоє зерня білоруськості, яке генетично знаходилося во мне, якому моя бабуля не давала померці, від якої я чув білоруську мову завсюди улетку. Але все одно воно дремало. І от цей концерт, він був, справді, я про це написав у книзі «Ім'яни свободи», той кропкою, від якої почалося моє долучення до білоруського національного космосу. Я лічу, що музика може вельми істотно повпливати не тільки на лёс одного чоловіка, як от в моєму випадку. Музика, у приватності рок-музика, може повпливати на ціле покоління. 20-е століття дало приклад того, який велизарний вплив на навіть некалькі пакаленняў мелі тыя самыя бітлы. Калі казаць пра нашу беларускую музыку, нашу культуру, то, я думаю, ніхто не будзе спрачацца, што пры канцы 20-го стагоддзя, на пачатку 21-го, на нашу моладзь у яе справе вяртання, у яе вяртанні, скажем, да нацыянальных каштоўнасцяў, музыка, рок-музыка адыгрывала ці не галоўную роль. Я памятаю яшчэ вальныя соймы беларускіх суполак, дзе ўжо мроя грала, дзе зала ўскоквала, пачынала танчыць, падпевала. Ось, і хтосьці уже шептал другому, глядзі, это жывы вот Лявон Вольскі. І калі мы будем казаць пра асобу, якая адыграла найбольшую ролю пакуль што у беларускай рок-музыцы, сучаснай музыцы популярнай беларускай, я не укрыўду Дмитру Войцюшкевичу, скажу, что пакуль што... Наступны год так само же робіць. Наступны год будзе. Это мы прыйшоў, глядзець вам больше. Паглядзець, што за прэмія, распытаць. Але Лявон быў раней. Так? І таму наша журі зрабіла вось такі непросты выбор.
мы вырашылі, што ёсць пакаленне ці некалькі пакаленняў, для якіх імя Лявона Вольскага это знакавае імя. Вось. І якія, можа быць, не ведаюць ці амаль не ведаюць Алеся Белакоза. Але ёсць іншыя пакаленні, якія выдатна ведаюць Белакоза і памятаюць, і ведаюць, а можа быць, чулі што-небудзь, можа быць, і слухалі, калі пра аднагодкаў Белакоза казаць, Лявона Вольскага, і ягоныя каманды шматлікія. Вот гэты выбор журі як бы сведчыў пра тое, ну што існуе і ў нашых шыротах тое, што называецца сувязь пакаленняў. Няхай гэты нацыянальны код перадаецца рознымі шляхамі, але ён перадаецца. І я думаю, што ты, Лявон, і твае паплечнікі, музыкі, і ты, Зміцер, які ще павінен заслужыць прэмію, зробіце вельмі шмат для захавання нашай мовы, культуры, для захавання беларускага нацыянальнага космосу. Бо без яго мы проста знікнем не толькі як нацыя, знікнем як дзяржаўны народ.